Расія ўначы зноў нанесла ўдары па гарадах Украіны. Дзясяткі ахвяраў. Пацярпелі Кіева-Пячорская лаўра, кінастудыя і музей. ЗША і Іран абвясцілі пра мірную дамову. Як гэта адаб'ецца на эканоміцы Беларусі? Спецпасланнік прэзідэнта ЗША, які займаецца вызваленнем палітвязняў, адказаў на пытанне, калі яго можна чакаць у Менску. Добры дзень, гэта Пік Свабоды, з вами Алексей Знаткевіч. Мы расказваем пра падзеі 15 чэрвеня і тлумачым, што яны значаць. У ноч на 15 чэрвеня расійскія войскі атакавалі ўкраіну балістычнымі і крылатымі ракетамі, а таксама ударнымі дронамі. Як вынікае з украінскіх маніторынгавых каналаў, расійскія ракеты, нацэленыя на ўкраіну, праляталі над Гомельскай вобласцю. У Кіеве ад абстрэлу пацярпелі вядомая яшчэ з савецкіх часоў кінастудыя імя Даўжэнкі і галоўная хрысціянская святыня – Кіева-Пячорская лаўра. Там адбыўся пажар. Вось што пра гэты ўдар кажа праваслаўны святар Канстантынопольскага патрыархату Аляксандр Кухта. Штодзённа амаль што мы чуем ад святароў у Расіі, ад патрыарха Кірыла, ад розных спікераў афіцыйных ці не вельмі расійскіх, матывы пра тое, што вось што адна з тэм уварвання – гэта абарона царквы. І вось той, як гэта абарона здзяйсняецца, вось мы пабачылі менавіта сёння. І тут важна падкрэсліць, што гэта ўжо не першы раз, калі снарады ці шахеды ці штосьці іншае трапляе ў цэрквы ва ўкраіне. Вось, і больш за то, ёсць такі праект, называецца «Хрысціяне проціў вайны». Згодна з падлікамі гэтага праекту за ўвесь час было забіта каля 88, калі я не памыляюся, украінскіх святароў за час вайны. Некаторыя загінулі ўжо ў расійскім палоне, таму што расійскія войскі, калі заходзяць на новую тэрыторыю, калі там ёсць святар, яны яму ставяць умову, ці ты падпарадкоўваешся патрыарху Кірылу і пачынаеш яго любіць, памінаць і ўсё такое, ці мы цябе сажаем на падвал. Гэта рэлігія імені Пуціна, рэлігія імені бога вайны, якога яны самі сабе придумали, і рэлігія імені гвалту і забойству. І вось сённяшні удар – гэта проста яшчэ адна ахвяра, якая была прынесена вось у гонар гэтай новай рэлігіі. У дзень прэзідэнт Украіны Владзімір Зяленскі падняўся на дах пашкоджанай лаўры і запэўніў, што будзе адказ на дзеянні Расіі. Зяленскі мяркуе, што расейцы адмыслова нанеслі масіраваны ўдар па ўкраіне пасля таго, як расійскі кіраўнік Владзімір Пуцін павіншаваў прэзідэнта ЗША Дональда Трампа з днём нараджэння. Расія наўмысна прымеркавала ўдар да дня народзінаў Трампа, мяркуе украінскі палітолог Олег Саакян. Як могуць успрыняць у Белым доме гэты удар па киевских святынях? Я думаю, что в Белом доме сегодня будут больше думать об Ближнем Востоке, о дне рождения Трампа. Возможно, кто-то просто будет не в состоянии сегодня обдумывать вопросы российско-украинской войны ввиду яркого празднования вчера. И на это, собственно, и был расчет в Москве, что и информационное пространство будет сконцентрировано в Штатах, и политическое внимание. Поэтому я не ожидаю никаких жестких либо серьезных решительных шагов со стороны Соединенных Штатов. И сам обстрел российский, собственно, под это и подгонялся, судя по всему, и задерживался днями, ведь предупреждения были практически каждый день с продлением на 48 часов. Собственно, я думаю, что все подгонялось так, чтобы реакции никакой не было. Пасля інфармацыі пра мірныя дамоўленасці паміж ЗША і Іранам пачалі рэзка зніжацца цэны на нафту. Дамову маюць афіцыйна падпісаць 19 чэрвеня ў Жэневе, яе дэталі да канца няясныя. Як гэта можа паўплываць на эканоміку Беларусі? Вось меркаванне эканамічнага глядальніка Андрэя Махоўскага. Калі протока сапраўды адкрыецца, то станоўчых вынікаў для Беларусі будзе больш, чым адмоўных, таму што Аб'яднаныя Арабскія Эміраты гэта быў важны хаб для таго, каб пастаўляць беларускую прадукцыю ў розныя краіны Афрыкі і Азіі. Адпаведна, калі праліва была закрыта, то пастаўляць іх было цяжэй, зараз будзе пастаўляць лягчэй. Але, як прынята казаць, не все так адназначна, таму што зніжэнне коштаў на нафту – гэта удар па Расіі, а Беларусь вельмі моцна завязана на расійскую эканоміку і на расійскую падтрымку. У Расіі зараз не хапае грошай нават на вайну, тут цяжка сказаць, калі яшчэ і кошты на нафту знізяцца, ці будзе ў Расіі хапаць грошай на свайго хаўрусніка Беларусь.
Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп адзначыў сваё 80годдзе 14 чэрвеня, а кіраўніку Кітая Сі Цзіньпіну 15 чэрвеня споўнілася 73 гады. Александр Лукашенко павіншаваў абодвух лідараў, але дзяржаўныя медыі асвятлялі гэтыя віншаванні вельмі па-рознаму. У паведамленні пра віншаванне Сі Цзіньпіна было 5 абзацаў з пазітыўнымі ацэнкамі і пажаданнямі. Пра віншаванне Дональду Трампу усяго 2 радкі, якія можна расцаніць проста як інфармацыю пра ўзрост амерыканскага прэзідэнта. Пры гэтым раней Лукашенко і Трамп абменьваліся даволі цёплымі словамі. Вось як тлумачыць гэтую розніцу палітычны аглядальнік агенцтва навінаў «Позірк» Александр Класкоўскі. Мяркую, што найперш Лукашенко зважае на тое, як на гэтыя тэксты паглядзяць у Крамлі. З Кітаем і ў Масквы, і ў Менску адносіны стратэгічнага партнёрства, яны, так бы мовіць, у адной лодцы. Кітай ускосна нават дапамагае Расіі ў вайне супраць Украіны. Таму тут, напэўна, няма ніякай палітычнай рэўнасці. А вось з Трампам у Пуціна вельмі няроўныя адносіны. І я думаю, што ўвогуле за гэтым вось амерыканскім трэкам палітыкі Лукашэнкі Масква назірае з пэўнай рэўнасцю. Дастаткова згадаць, што на саміт міру так і не пусцілі фактычна Лукашэнку. Вось гэты момант, я думаю, улічвае Лукашенко, таму што, напэўна, ведаючы натуру Трампа, ён там шмат адвесіў яму усялякіх, аж праз меру адвесіў кампліментаў. Ён не хацеў, каб гэта было здабыткам публічнасці. Спецпасланнік прэзідэнта ЗША Джон Коул, які займаецца пытаннем вызвалення беларускіх палітвязняў, сёння ўначы адказаў у сацыяльнай сетцы X на пытанне, калі яго можна чакаць у Менску. Хутка. Вось што кажа пра перамовы паміж кіраўніцтвам ЗША і Беларусі наконт вызвалення палітвязняў палітычны аглядальнік агенцтва навінаў «Позірк» Александр Класкоўскі. Я думаю, што гэты працэс працягваецца, перамовы ідуць. Іншая рэч, што яны, напэўна, напружаныя, таму што з кожным разам узрастала колькасць вызваленых палітвязняў, то бок раслі стаўкі, а з іншага боку амерыканцы сталі патрабаваць, напрыклад, каб маглі гэтыя памілаваныя людзі выбіраць, ці застацца ў краіне, ці выязджаць. Коул загаварыў публічна пра тое, што трэба неяк суцішыць рэпрэсіі. Плюс Лукашенко ж хоча яшчэ прабіць транзіт калію праз Клайпеду там, ці праз іншы нейкі еўрапейскі порт. І я думаю, што вузел гэтых пытанняў разблытаць не вельмі проста, таму проста пакуль што такі зрух у часе. Але ў гэтай вялікай угодзе абодва бакі зацікаўленыя. Міністр замежных спраў Расіі Сергей Лаўроў прыехаў з візітам у Менск і сёння сустрэўся з Александром Лукашэнкам. Аглядальнік «Свабоды» Валер Карбалевіч адзначае, што на сустрэчы анансавалі чарговую паездку Лукашэнкі ў Расію, дзе ён мае сустрэцца з Владзімірам Пуціным. Паводле Карбалевіча, гэта выбіваецца са звыклага рытму расійска-беларускіх адносінаў. За апошнія гады, асабліва з пачатку вайны, алгарытм сустрэчаў Лукашэнкі і Пуціна быў прыкладна раз на 2 месяцы. Цяпер чамусьці інтэнсіўнасць рэзка вырасла. Была сустрэча на 9 траўня, на дзень перамогі, калі Лукашенко ездзіў у Маскву на парад. Потым была сустрэча і перамовы больш за гадзіну у сталіцы Казахстана Астане. І вось прайшло 2,5 тыдня, і яны зноў збіраюцца сустракацца, бо ёсць праблемныя моманты. Падаецца, што гэта моманты звязаныя з нейкімі пераменамі геапалітычнымі. Тут можна казаць пра нейкія даволі стрыманыя моманты ў развіцці беларуска-амерыканскага дыялогу. Праблемы для Расіі ў тым, як ідзе вайна з Украінай, і, магчыма, рыхтуюцца нейкія важныя рашэнні. Беларускага актывіста Віктара Клімуса, які накіроўваўся з Польшчы ў Арменію, затрымалі ў аэрапорце Ерэвану. Армянскія памежнікі паведамілі, што ягонае імя ўнесенае ў міжнародную базу вышуку.
Офіс Святланы Ціханаўскай разам з беларускімі і армянскімі праваабаронцамі працавалі над яго вызваленнем, і праз некалькі гадзін пасля затрымання Клімус паведаміў, што яго вызвалілі. Затрыманне адбывалася в аэропорту по запыту міжнародны розшук. Пасля высвятлення выпусцілі з рашэннем тое, што мне інкрымінуюць у Беларусі, тое, што Беларусь называецца злачынствамі а-ля экстрэмізм ці там абраза ўлады, яна не з'яўляецца у Арменіі злочинством, тому тут я вольный человек. Тут мне, конечно, больше хочется порадоваться за Армению, бо Украина робит свой демократичны геапалітычны выбор, але ж цалкам зразумела, што бюракратычныя рашэнні нізавыя не заўсёды даганяюць палітычную волю на вышэйшым узроўні, таму такіх эксцэсаў можна было чакаць, але Арменія не выдае беларусаў лукашэнкаўскай уладзе. Гэта значна пашырае прастору і магчымасці для беларускіх актывістаў, для палітыкаў, грамадскіх дзеячоў з любым статусам, тым ліку названым экстрэмістам лукашэнкаўскім рэжымам. У 2020 годзе супраць Віктара Клімуса завялі крымінальную справу аб масавых беспарадках за ўдзел у пратэсце ў Берасці. Так званая карагодная справа ў Берасці – гэта адзін з найбуйнейшых палітычных працэсаў у Беларусі. Выракі ў гэтай справе атрымалі больш за 100 чалавек. Агулам ім прысудзілі 82,5 гады так званай хіміі, 71 год хатняй хіміі, 12 гадоў і 2 месяцы калоніі. Беларуска паскардзілася на дрэнную турыстычную інфраструктуру вакол Мірскага замку. Жанчына піша, што прыехала ў Мір, каб адзначыць народзіны, але ў выніку нават не знайшла магчымасці паабедаць. Каментатары ж кажуць, што такая сітуацыя назіраецца ў многіх турыстычных месцах Беларусі. Беларуска абурылася адсутнасцю турыстычнай інфраструктуры вакол Мірскага замку. Жанчына прыехала ў Мір у дзень народзінаў, планавала пагуляць і наведаць кавярню. І што ж вы думаеце, мы не змаглі паесці. Усе кафе і нават рэстаран зачыненыя на спецыялізаванае абслугоўванне экскурсійных аўтобусаў. Беларуска сцвярджае, што па ўсім пасёлку хадзілі турысты і распытвалі адно аднаго, дзе ж паабедаць, а набыць кубачак кавы можна было толькі ў звычайнай краме на выездзе з горада. У каментарах людзі падзяляюць абурэнне жанчыны і пішуць, што такая сітуацыя назіраецца ў многіх турыстычных месцах Беларусі. Сэрвісу вакол турыстычных аб'ектаў у нас проста нуль. Цалкам згодная, даводзіцца заўсёды браць нешта з сабой, каб паесці. Вельмі раздражняе вось гэта ўсё. Хаця адзін з каментатараў адзначыў, што беларусцы проста не пашанцавала. Менавіта ў гэтыя дні ў Беларусь прыехала шмат груп з усходняй краіны. У іх там нейкае свята і з гэтай нагоды некалькі выходных. Але беларусы не губляюць аптымізму і пішуць: гэта не навіна, даўно ўжо разлічваем толькі на сябе. Мясны пірог, свая кава ў тэрмас, 3 чарапахі і ў шлях. Гэта былі навіны 15 чэрвеня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. З вамі быў Алексей Знаткевіч. Заставайцеся са свабодай.